Разгромная параза Орбана, парадныя планы Лукашэнкі, працяг рэпрэсіяў паводле справы Гаюна і трагедыя ў горадні. Пра гэта і не толькі ў кароткім выданні навінаў панядзелка 13 красавіка на Белсаце. Пачынаем. Хэпі-энду з пошукамі падлетка ў горадні не выйшла. Цела зніклага Ягора Панкратава знайшлі ў лясным масіве, паведамілі ў абласной міліцыі. Афіцыйна крымінальная прычына смерці не разглядаецца. 16-гадовы Ягор Панкратаў 9 красавіка выйшаў днём з дому на вуліцы Вялікая Альшанка і накіраваўся ў бок універсаму на вуліцы Агінскага. Праз 15 хвілінаў хлопец пайшоў полем у кірунку вуліцы Старая Альшанка. У той дзень ён меўся быць у школе, аднак там яго так і не пабачылі. Рэпрэсіі ў межах так званай справы Гаюна ў Беларусі не спыняюцца. Праваабарончы цэнтр «Вясна» атрымаў інфармацыю пра затрыманне між іншага ў лютым. Агулам жа, як найменей 184 пацверджаныя фігуранты справы Гаюна трапілі пад варту, паведамілі праваабаронцы. Паводле «Вясны» адпаведныя суды адбываюцца літаральна штодзень. Ад пачатку 2026-га Міністэрства ўнутраных справаў дадало ў спіс экстрэмістаў 278 асобаў, якіх асудзілі за, цытата, «спрыянне экстрэмізму». Пераважная большасць з іх – фігуранты справы Гаюна. У асноўным такім людзям прызначаюць гэтак званую хатнюю хімію, але праваабаронцам вядомыя выракі звязаныя з пазбаўленнем волі. Лукашенко поедзе на парад перамогі ў Маскву. Пра гэта абвясціла ягоная прэс-служба па выніках тэлефоннай размовы з прэзідэнтам Расіі Владзімірам Пуціным, што адбылася напярэдадні. Праўда, у Крамлі інфармацыю пра намер Лукашэнкі наведаць расійскую сталіцу 9 траўня апусцілі. У афіцыйным паведамленні на сайце Крамля адзначылі, што палітыкі, між іншага, абмеркавалі двухбаковую супрацу і ўзаемны настрой на далейшае ўмацаванне хаўрусніцкіх дачыненняў. Дагэтуль дакладна невядома, ці адбудзецца агулам сёлета парад перамогі ў Маскве. На пачатку красавіка праваенныя расійскія блогеры паведамлялі, што яго могуць адмяніць або перанесці на земную частку. Прычынаю ж назвалі дальнабойныя украінскія ракеты. У адказ на падобную інфармацыю прэс-сакратар Крамля Дмітрый Пяскоў толькі заявіў, што рыхтаванне да дня перамогі вядзецца. Канец эпохі Віктара Орбана ў Угоршыне. Не дапамагло нават падтрыманне ад Трампа і Пуціна. Палітык, які быў пры ўладзе 16 гадоў, разам са сваёй партыяй «Фідэс» зазнаў разгромную паразу на парламенцкіх выбарах. Новым прэм'ерам краіны зробіцца лідар праеўрапейскай партыі «Тыса» Петер Мадзяр. Абвяшчэнне папярэдніх вынікаў перарасло ў Будапешце ў маштабны святочны мітынг. Tisztelt honfitársaim, magyarok! Дарагія суайчыннікі, вугорцы, мы зрабілі гэта. Тыса і Вугоршчына перамаглі на гэтых выбарах. Не з малым адрывам, а з вялікім, сапраўды з вялікім. Разам мы замянілі рэжым Орбана, разам мы вызвалілі Вугоршчыну, разам мы вярнулі нашу радзіму. Дзякуй. Гэта было б немагчыма без вас. Нашая перамога бачная не з месяца, а з кожнага вугорскага акна. Няхай гэта будзе з самага маленькага дому ці самага моднага будынку. Няхай гэта будзе ў вялікім горадзе ці ў сельскай мясцовасці. Пасля апрацавання звыш 95% галасоў Тыса атрымлівае не проста больш месцаў у парламенце, а канстытуцыйную большасць – 138 мандатаў са 199, што дазволіць унесці кардынальныя змены ў выбудаваную Орбанам сістэму. «Фідэсу» дастаецца толькі 54 месцы. Партыя Орбана была разгромленая як у вялікіх гарадах, гэтак і ў правінцыі, дзе пазіцыі былі традыцыйна моцныя. Яўка на гэтых выбарах сталася рэкорднаю за ўсю гісторыю краіны – 77%. Віктара Орбана называюць найбольш прапуцінскім палітыкам Еўропы. Апошнія гады менавіта Угоршчына блакавала ўсе ініцыятывы еўрапейскай інтэграцыі і дапамогі для ўкраіны і санкцыі супраць краіны-агрэсаркі. ЗША распачынаюць уласнае блакаванне Хурмузскай пратокі. Пра гэта пасля няўдалых амерыканска-іранскіх перамоваў у Пакістане заявіў у сваёй соцсетцы Труд Дональд Трамп, а пазней асабіста пацвердзіў журналістам. 13 красавіка о 10 гадзіне паводле ўсходняга часу набывае моц блакады. Іншыя краіны таксама працуюць над гэтым, таму Іран не здолее прадаваць нафты.
Трамп заявіў, што вайскова-марскія сілы ЗША будуць блакаваць усе без вынятку судны, што будуць кіравацца праз Хурмузскую пратоку. І, цытата, «разнясуць да чорта» іранцаў, якія паспрабуюць гэтаму замінаць. Акрамя таго, Трамп паведаміў, што амерыканскі флот пачне знішчэнне мінаў на стратэгічна важным водным шляху, а любыя караблі, што пагадзіліся плаціць Ірану мыта за пераход Хурмузскай пратоцы, будуць затрымліваць. Пазней інфармацыю аб пачатку блакады пратокі пацвердзілі і ў цэнтральным камандаванні амерыканскага войска. Там зазначылі, што не будуць абмяжоўваць свабоду суднаходства для суднаў, што не кіруюцца ў парты Ірану ці з іх. На фоне новай эскалацыі вакол Хурмузскай пратокі кошты нафты чарговы раз перакрочылі адзнаку $100 за барэль і працягваюць расці. Як сітуацыя на Блізкім Усходзе, а адпаведна і на нафтавым рынку, паўплывае на эканоміку Беларусі? Свой прагноз у эфіры нядзельнай студыі «Белсат» агучыў старэйшы навуковы працаўнік даследчага цэнтру «Бэрок» Зміцер Крук. Калі сусветныя праблемы з энергетыкай будуць пагаршацца, калі вось гэтая сітуацыя яна захаваецца там, скажем, на паўгады і цэны на нафту перайдуць кудысьці ў дыяпазон звыш 150, гэта, падаецца, пакуль такі больш экстрэмальны сцэнарый, але я таксама яго не выключаў, што яго яшчэ следствам будзе падвышэнне цэнаў на харчовыя тавары, што таксама даволі значна можа адбіцца на гаманцы беларусаў. Пачатак сезону лецішчаў – чарговая зручная нагода для махляроў. Ашуканцы пачалі актыўна пісаць уладальнікам загарадных сотак ад імя ўпраўлення садовага таварыства, паведаміў тэлеграм-канал «Інфаінспекцыя». Псеўдаўпраўленцы патрабуюць тэрмінова аплаціць неабходныя ўзносы, нібыта на рамонт дарогаў, спілавання дрэваў ці пагашэння агульных запазычанасцяў. Паведамленні пры гэтым выглядаюць пераканаўча, з назвамі садовых таварыстваў, нумарамі і сумамі. Таксама ашуканцы ціснуць на час, маўляў, заплаціце сёння, бо адключаць святло або налічаць штраф. Каб не трапіць у пастку інтэрнэт-махляроў, уладальнікаў лецішаў просяць не пераходзіць па спасылках і не ўводзіць звесткі карты, а інфармацыю спраўджваць на афіцыйным сайце або ў групе таварыства, або патэлефанаваць на афіцыйны нумар. Гісторыя пад каўшом эскаватара. У Вялікай Бераставіцы на Гарадзеншчыне зраўнялі з зямлёю унікальны помнік архітэктуры 19 стагоддзя – драўляны заездны двор. Будынак, што стагоддзямі быў візітоўкаю мястэчка і меў афіцыйны статус аховы, аказаўся шэраговую забудовую, паведаміў тэлеграм-канал «Спадчына». Гэты П-падобны комплекс на масіўным падмурку быў рэдкасцю для Беларусі. Ён спалучаў у сабе начлег, карчму і ўнутраны двор для фарманак. Яшчэ ў 1986-м аб'ект залучылі ў збор помнікаў. Аднак пры фармаванні сучаснага спісу гістарычна-культурных каштоўнасцяў заездны двор туды не трапіў з незразумелых прычынаў. Кропку ў лёсе помніка паставіла нядаўняе правяранне праектаў зонаў аховы суседніх аб'ектаў. Распрацоўнікі з белрэстаўрацыі не залучылі драўляны заезд у рэгламенты аховы, пакінуўшы яго без юрыдычнай абароны. 120 кілаграмаў вагі. Гэткі велікодны пірог-гігант выпеклі ў вілейцы да свята ўваскрашэння Хрыста. Традыцыйна пачастунак прыгатавалі ў святыні свяціцеля Ціхана, патрыярха Русі-расійскага. Для гэтага спатрэбіліся дзесяткі кілаграмаў мукі, сотні яек, літры малака ды масла. Традыцыя ж пячы велікодны пірог ды частаваць ім вернікаў на Вялікдзень налічвае ўжо 34 гады. Без каментара. Аб развіцці падзеяў распавядуць мае калегі ў вечаровых эфірах «Аб'ектыву» і студыі «Белсат» о 19 гадзіне па Менску. Заклікаю ставіць лайкі і пакідаць каментары пад гэтым выданнем у Ютубе. Яны дапамагаюць нам пашыраць праўдзівую інфармацыю. Аднак дбайце пра ўласную лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з «Белсатам».